На мяжы Украіна трэці раз запар ударыла па крымскім мосце. Што міністр абароны Віктор Хрэнін шукае ў Пакістане? Пра гэта і не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Добры вечар, з вами Віталь Бабін. Пачынаем. Міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі з краінамі Еўразвязу цягнецца некалькі гадоў, аднак адказны за яго стварэнне рэжым Лукашэнкі не толькі дагэтуль застаецца беспакараны, але апошнім часам зноў узмацняе атакі нелегалаў. Ці ёсць у аб'яднанай Еўропы спосабы, нават калі не пернікам, дык бізуном, спыніць агрэсара, распавядзе Валера Руселік. Травень стаўся рэкордным месяцам сёлета паводле колькасці спробаў нелегальных мігрантаў трапіць з тэрыторыі Беларусі ў Еўразвяз. Агулам ад пачатку года Латвія, Літва і Польшча зафіксавалі больш за 15 тысяч гэткіх спробаў. Амаль 7 тысяч з іх якраз-такі ў траўні. Між тым і першыя чэрвеньскія дзянькі зладзілі сур'ёзную заяўку на новы рэкорд. Толькі за адзін дзень 2 чэрвеня польскія памежнікі зафіксавалі больш за 200 спробаў нелегальна перасячы мяжу з тэрыторыі Беларусі. Пры гэтым мігранты часцяком паводзяць сябе агрэсіўна, закідваюць камянямі памежнікаў і іхны службовы транспарт. Гарачая абстаноўка і ў нашых літоўскіх суседзяў. Гэтак напярэдадні тамтэйшыя памежнікі затрымалі 7 такіх мігрантаў з Афрыкі, якія літаральна паўзлі і каціліся па зямлі, спрабуючы гэткім чынам падмануць сістэму відэаназірання. Усе 7 заявілі, што навучаюцца ў беларускіх універсітэтах. Відаць, да сесіі не паспелі падрыхтавацца. Ну, альбо хацелі перавесціся, дакладней перапаўсці ў еўрапейскі гуманітарны універсітэт у Вільні. Ну а калі сур'ёзна, то як знайсці логіку ў паводзінах рэжыму Лукашэнкі, які нібы і палепшыць стасункі з Еўразвязам хоча і адначасова ўзмацняе міграцыйныя атакі на межах з аб'яднанаю Еўропаю. Это як чалавек, які нагадзіў там, умоўна скажем, суседу, а потым кажа суседу давай мірыцца і не збіраецца не прыбіраць за сабой, не збіраецца не выбачацца, не збіраецца уж не кажучы пра тое, што юрыдычна прыносіць нейкую, скажем, аплату, нейкую несці кару за свае дзеянні. Тым часам трыванне ў нашых суседзяў не бясконцае. Гэтак Літва падала пазоў супраць Беларусі ў міжнародны суд ААН у Гаазе, патрабуючы больш за 200 мільёнаў еўраў кампенсацыі за справакаваны рэжымам Лукашэнкі мігранtsкі кризис. Нету какого-то механизма силового изыскать эти суммы, но на самом деле все-таки это решение будет, как говорится, висеть. И висеть до тех пор, пока Беларусь его не исполнит. Зрэшты, гэтая сума не канчатковая, улічваючы, што Польшча разглядае магчымасць далучыцца да пазову. Доўга трымаліся, што называецца, і Літва, і Польшча. Першым выставляць такі пазоў, які, можна было выставіць дастаткова даўно. Але, відаць, яны все-таки чакалі нейкага кардынальнага палепшэння, кардынальнай змены стаўлення Менску да гэтай мігранцкай тэмы. Ну а калі змена ў паводзінах гэтак і не адбылося, то хоць ты паўзі, хоць ты каціся, але на паляпшэнне стасункаў Лукашэнку разлічваць таксама не выпадае. Валер Руселік, Белсат. Лукашенко працягвае візіт у Кітай. Сёння ў Пекіне ён правёў перамовы з прадстаўнікамі неназваных дзелавых колаў Паднябеснай і разам з тым падзяліўся планамі адносна заўтрашняй сустрэчы са старшынём КНР Сі Цзіньпінам. Лукашенко заявіў, што з кітайскім лідарам яны абмяркуюць машынабудаўнічую галіну і тэхналагічную мадэрнізацыю асобных кірункаў прамысловасці ў Беларусі. З ягоных словаў, гэтая ідэя вельмі патрэбная нашай эканоміцы сёння належыць Сі Цзіньпіну. У сваю чаргу першы віцэ-прэм'ер Беларусі Мікалай Цнапкоў у каментары праўладным журналістам адзначыў, што старшыня КНР будзе прымаць Лукашэнку ў фармаце сямейнага сяброўскага абеду. Тым часам яшчэ адзін прадстаўнік рэжыму адправіўся ў замежную камандзіроўку. Гэтак у Пакістан прыехаў міністр абароны Віктор Хрэнін. Прычым, як адзначае Міністэрства абароны, не толькі наладжваць вайсковыя дачыненні, але і гандлёва-эканамічныя. Які інтарэс рэжыму ў гэтай ісламскай краіне, распавядзе Андрэй Сульжыц.
Міністр обороны Віктор Хрэнін упершыню адправіўся ў Пакістан з афіцыйным візітам. Паводле прэсавай службы вайсковага ведомства, у планах было правядзенне шэрагу сустрэчаў і перамоваў з прадстаўнікамі вайсковага і палітычнага кіраўніцтва. Не факт, што ён чагосьці даб'ецца, акрамя падпісання шматлікіх мемарандумаў о далейшым супрацоўніцтве. То бок, мы паглядзім, куды гэта зойдзе, і ці гэта варта ўвагі, ці гэта проста з'яўляецца яшчэ аднім прыкладам дыпламатычнага турызма беларускай дзяржавы. Адметна, што Хрэнін паехаў дамаўляцца з пакістанцамі не толькі пра вайсковую супрацу, але і, цытата, спрыяць развіццю супрацы ў гандлёва-эканамічнай сферы. Для Беларусі гэта выхад на гэтыя рынкі трэціх краінаў, бо калі губляеш там еўрапейскі рынок, то трэба нечым кампенсаваць, і беларускі ўрад імкнецца усталёўваць сувязі з такімі краінамі, як Монголія, Пакістан і іншыя, проста для стварэння там новых рынкаў збыту для беларускай прадукцыі. Што датычыць вайсковай супрацы, то тут Беларусі няма чаго прапанаваць Пакістану, мяркуе Рыгор Ніжнікаў. Мы добра ведаем, што ў Беларусі магчымасці вельмі абмежаваныя ў гэтай сферы. Пакістан яны прававіць не можа, акрамя адзінай магчымасці, што яна стане такім шэрым вакном паміж Расіяй і Пакістанам. Акрамя таго, афіцыйны візіт прадстаўніка рэжыму можа не спадабацца Індыі. Апошнім часам канфлікт Ісламабаду і Дэлі ў актыўнай фазе. Складана сказаць, што фактар Беларусі нейкім чынам, я думаю, што з боку Індыі лічыцца значным, тым самым, напрыклад, пастаўкі ўзбраення для Пакістану. Хутчэй Індыя сама можа быць там зацікаўленая там развіцці там кааперацыі з Беларусю ў некаторых отраслях, але пры гэтым ні для Пакістана, ні для Індыі там Беларусь не з'яўляецца нейкім сур'ёзным партнёрам. Беларусь і Пакістан пачалі актыўна супрацоўнічаць летась, калі Лукашенка наведаў Ісламабад. У красавіку ў Менску бакі падпісалі пагадненне пра вайсковую супрацу паміж міністэрствамі абароны ў галіне міратворчых місіяў, вайсковай медыцыны, аховы здароўя і рыхтавання вайсковых і цывільных спецыялістаў. Андрей Сульжыц, Белсат. Учора перамовы з мэтай дасягнуць міру, а сёння ўзаемныя абстрэлы. Расія здзейсніла маштабную атаку па цывільных жыхарах украінскіх гарадоў, тады як Украіна трэці раз ударыла па Крымскім мосце. Паводле СБУ аб'ект атрымаў сур'ёзныя пашкоджанні і цяпер у аварыйным стане. Падрабязнасці ў матэрыяле Насты Печаньковай. Пашкоджаны, але не зруйнаваны. Украіна падарвала Крымскі мост. Паводле СБУ для замінавання падводных апораў задзеялі 1100 кілаграмаў выбухоўкі. Як сцвярджаюць, цяпер аб'ект у фактычна аварыйным стане. Для украинцев это символ, потому что символ оккупации, Путин лично его открывал, это связывает с Россией, не будет моста, не будет связи с Россией. Опять же, это только медиа-задача. Какой-то концептуальной, стратегической задачи мост сейчас не несет. У сваю чаргу Расія абстраляла цэнтр Сумаў. Прынамсі, 5 страпляняў з рэактыўных сістэмаў залпавага агню. Па праезнай частцы, аўтамабілях, медычнай установе і жылых дамах. У выніку загінулыя і пацярпелыя, сярод іх дзеці. Цяжкая ноч на 3 чэрвеня была і для жыхароў Адэсы і Чарнігава. Расійскія беспілотнікі атакавалі як прамысловыя прадпрыемствы, так і цывільную інфраструктуру. Пацярпелі 8 асобаў. Каментуючы удар па Сумах, прэзідэнт Уладзімір Зяленскі падкрэсліў, што удар свядома нанеслі па цывільным раёне і заклікаў хаўруснікаў узмацніць санкцыі супраць Расіі. Усё, што трэба ведаць аб расійскім жаданні скончыць гэтую вайну. Відавочна, што без ціску свету, без рашучых крокаў Злучаных Штатаў, Еўропы і ўсіх, хто мае сілу ў свеце, Пуцін не пагодзіцца нават на спыненне агню. Пра ўзмацненне санкцый ішлося і падчас візіту украінскай дэлегацыі ў Вашынгтон. Таксама бакі абмеркавалі вяртанне дэпартаваных у Расію украінскіх дзяцей і пытанне абароннага падтрымання Украины. Сейчас хороший момент, скажем так, провести такие беседы на фоне этой спецоперации в России, которую мы провели, на фоне, опять же, поддержки НАТО, которая, возможно, шла в противоречие с позицией Вашингтона, пусть и неофициально. Напярэдадні ў Стамбуле адбыўся другі раунд перамоваў паміж украінскай і расійскай дэлегацыямі. Адным з галоўных вынікаў стала дамова аб абмене цяжкапараненых і цяжкахворых ваеннапалонных у фармаце ўсіх на ўсіх. Таксама Расія нарэшце перадала Украіне свой мемарандум з прапановамі аб сканчэнні вайны.
поскольку этот меморандум имеет форму ультиматума фактически, то это говорит о том, что Россия еще не хочет, еще не заинтересована действительно в прекращении конфликта. У сваю чаргу Украіна заклікала правесці сустрэчу Зяленскага і Пуціна і цалкам спыніць агонь. У Крамлі прапанову не прынялі, а прапанавалі замірэнне на 2-3 дні, каб забраць з поля бою целы загінулых. Настя Печенькова, Белсат. У Беларусі вынеслі чарговы завочны прысуд. Градзенскі абласны суд агучыў вырак блогеру Антону Матольку, 20 гадоў зняволення і штраф 2000 базовых велічыняў або 84 тысячи рублёў. Пра гэта паведамілі ў прэс-службе Генеральнай прокуратуры. Паводле ведомства, ў канцы траўня 2020 года Антон Матолька нібыта арганізаваў і кіраваў змоваю з мэтай захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам. Таксама блогера абвінавацілі між іншага ў арганізацыі масавых беспарадкаў падчас і пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года і ў знявазе па клёпе на Лукашэнку. Пры гэтым у Генеральнай прокуратуры адзначылі, што прысуд яшчэ не набыў моц і можа быць абскарджаны. Спіс матэрыялаў, якія ўлады ў Беларусі лічаць экстрэмісцкімі, папоўніўся. Міністэрства інфармацыі дадало ў гэты шэраг некалькі тэлеграм-каналаў і чатаў. Профіляў у інстаграме таксама ў экстрэмісцкі пералік трапіла асабістая старонка ў фэйсбуку рок-музыкі Лявона Вольскага. Все гэта смешна, абсурдова, навогул вся гэтая практыка прызнання нейкіх аккаунтаў, там нейкіх сторонак у Фейсбуку, іншых нейкіх ресурсаў экстрэмісцкімі, это просто тое, супраць чаго тыпу змагаюцца гэтыя органы, это тое, што распальванне розні, напрыклад, так вось яны самі распальваюць гэтую рознь, таму што яны лічаць, што ці не яны нічога не лічаць, лічаць тыя, хто там наверсе этим всем кіруе. Яны лічаць, што ёсць людзі правільна, ёсць неправільна. Неправільных людзей трэба выяўляць і трэба ізаляваць. І пра спорт, які быццам бы па-за палітыкай. Мікалай Шарснёў пакідае пасаду старшыні Беларускай федэрацыі футболу праз 2 гады пасля прызначэння. Ягоная адстаўка супала з павышэннем. Цяпер ён намеснік кіраўніка справамі Александра Лукашэнкі. Што стаіць за кадравымі пераменамі ў беларускім футболе, ведае Руслан Ігнатович. 30 траўня Мікалай Шарснёў падаў заяву аб датэрміновым спыненні паўнамоцтваў старшыні АБФФ. Федэрацыя афіцыйна пракаментавала сітуацыю. Абавязкі кіраўніка да найбліжэйшай канферэнцыі будзе выконваць першы намеснік Андрей Васілевіч. Яшчэ ў траўні стала вядома, што Шарснёў атрымаў новую пасаду намесніка кіраўніка справамі Лукашэнкі. Я вам уже говорил, вам надо эту волокиту с Шерстнёвым прекратить. Прекратить. Если Шерстнёв не способен работать в этой должности, ну, значит, будем искать другого человека. Но разрешение вашего спора один путь. Результат. Ты как спортсмен это хорошо знаешь. Пасля прызначэння ў сакавіку 2023 года Шарснёў хутка трапіў у эпіцэнтр канфлікту паміж АБФФ і Міністэрствам спорту. Асабліва вострая была спрэчка наконт фармату другой лігі. Міністэрства спорту настойвала на яе аматарскім статусе. Федэрацыя ж выступала за прафесійны ці хаця б паўпрафесійны ўзровень. У выніку чэмпіянат другой лігі праходзіць пад кантролем Мінспорту. Пры Мікалаю Шарснёву беларускі футбол меў пэўныя поспехі. Напрыклад, удзел у 2024 годзе менскага «Дынама» у групавым этапе еўракубкаў. Баявая нічыя 3-3 са Швейцарыяй. Рэкордная серыя матчаў нацыянальнай зборнай без прапушчаных галоў. Плюсам можна лічыць і замену Георгія Кандрацева на Карласа Алёса на пасадзе трэнера зборнай. Шарснёў сышоў з футболу, але не з улады. Фармальна гэта добраахвотная адстаўка. Гэтая пасада набліжае Шарснёва да ўладных цэнтраў і, магчыма, адкрывае новыя перспектывы. У кантэксце міжнароднай ізаляцыі і санкцыйнага ціску беларускі спорт – гэта ўсё больш пра сістэмную лаяльнасць. Галасоў заўзятараў тут не чуваць. Руслан Ігнатович, Белсат. Ці ведаеце вы, якая сёння ў сталіцы Беларусі дыстанцыя роварных шляхоў? Больш за 300 кіламетраў. Пры гэтым сёлета ў Менску мае з'явіцца яшчэ амаль 5 кіламетраў. У сусветны дзень ровара мы ўзгадваем завод «Матавела», які Лукашенка ратаваў 20 гадоў. Як завод пачуваецца цяпер і на чым катаюцца беларусы, высвятляла Марыя Сысой.
За амаль 80 гадоў існавання на мотавела вырабілі больш як 60 мільёнаў ровараў. Але ўжо як пару дзесяцігоддзяў завод у перманентным крызісе. У 2006-м там было больш за 2500 працаўнікоў, а апошнія гады каля 170 асобаў. Это лицо нашей страны машиностроительной. Это бренды, лучшие бренды нашей страны. В этом ряду и мотовелозавод. Поэтому нельзя его потерять. На пачатку нулявых завод мотавела меў вялікія праблемы з экспартам і выплатай заробкаў. У 2007 годзе знайшлі інвестара, бізнесоўца Александра Мураўёва. Яму пазней прысудзілі 11 гадоў турмы. Пасля нацыяналізацыя, прызначэнне дырэктарам былога кіраўніка Менгарвыканкаму Мікалая Ладуцькі, банкрутства заводу ў 2018 і стварэнне новай юрыдычнай асобы. Постоянно происходили вливания, то есть финансирование, да, со стороны государства шло. И, как мы можем посмотреть, вот эту всю хронологию шло не очень эффективно. Ну вот сейчас последние там новости о том, что вроде бы как там ситуация налаживается, но опять-таки нужно смотреть конкретные цифры. Цяпер мотавела частка так званага Менскага гарадскога тэхнапарку з льготамі кшталту вызвалення ад выплаты падатку на прыбытак на 5 гадоў і з бітвамі за лакалізацыю. Лукашенко настойвае на павелічэнне адсоткаў айчынных запчастак для ровараў. У 2022 годзе ён сказаў, што ў шэрагу мадэляў лакалізацыя толькі 20%. Сёлета чыноўнікі рапартавалі, што ўжо перасягнулі 50%. Цепи, педали, шатуны и колеса чужое. Педали делаем в Беларуси, сиденья делаем в Беларуси, грипсы делаем в Беларуси. Руль, рама, вилка моя. И сборка колеса. Сборка колеса, да. Опыт, сборка колеса. Резина китайская. Цяпер, падобна ў мотавела, новая праблема – санкцыі. На заводзе сцвярджалі, што за 2021 год вырабілі каля 100 тысяч ровараў, а ў 2024 толькі 35 тысяч. Збяднела і геаграфія збыту. У еўразвяз больш не пастаўляюць. Замест гэтага мотавела вырашыў насыціць унутраны рынок. Если бы продукция была конкурентоспособной, те же велосипеды, то производили бы больше. Велосипеды мотовелозавода белорусского не являются такими уже престижными, да, на международном рынке, потому что есть другие и зачастую лучшие аналоги. Единственный витебский официальный представитель белорусского бренда «Аист». Очень много интересных моделей и по приятным ценам. На мотавела казалі, што ўжо летась каля 35% роварах у крамах былі айчынныя. Праўда, сёння ў папулярнай інтэрнэт-краме будзе толькі 20% ровараў з Беларусі. Астатнія Кітай і Расія. А наколькі кошты канкурэнтныя? Вось 3 катэгорыі ровараў. І ў кожнай самай таннай беларускай мадэлі на 50-100 рублёў даражэйшыя за такія ж кітайскія, якія яшчэ трэба прывезці. Марыя Сысой, Белсат. І пра не зусім прыемныя сюрпрызы надвор'я моцная залева з градам абрынулася на Гомель, як вынік некаторыя вуліцы пераўтварыліся ў сапраўдныя рэкі. Давайте паглядзім без каментара. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Тым часам інфармацыйны вечар працягваецца, спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Прывітанне. Вітаю, спадарства. У студыі Белсат абмяркуем з праваабаронцай Марыны Касінеравай тэндэнцыю ўзмацнення рэпрэсій у Беларусі. Таксама вас чакае інтэрв'ю майго калегі Алеся Сіліча з еўрадэпутатам Дайнюсам Жалімасам адносна таго, як Літва спрабуе прыцягнуць да адказнасці ўлады Беларусі за арганізацыю мігранцкага крызісу на межах дзвюх дзяржаваў. Не прапусціце. А пакуль запрашаю спадарства на агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Вашай увазе Белсат онлайн.
Дзе танней у Беларусі ці ў Польшчы? Нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі Белсату паглядзелі, колькі каштуе базавы набор сродкаў асабістай гігіены і бытавой хіміі у айчыннай сетцы «Остров чистоты и вкуса» ў Беларусі ды ў сетцы «Росман» у Польшчы. Для параўнання былі абраныя 14 асноўных тавараў ад зубной шчоткі да капсулаў для мыцця. Усе маюць аднолькавае апісанне і фасоўку ў Беларусі і Польшчы, аднак могуць адрознівацца краінамі-вытворцамі. Параўнанне рэгулярных цэнаў, то бок без уліку зніжак, паказала, што брытвы ды шэраг іншых тавараў каштуюць менш у Польшчы, а вось лак для валасоў або крэм для цела таннейшыя ў Беларусі. Пры гэтым палякі на свой заробак могуць дазволіць сабе больш, чым беларусы. З падлікаў нашых калегаў на суму сярэдняга намінальнага налічанага заробку жыхар нашай краіны можа купіць амаль 10 набораў абраных гігіенічных тавараў. У Польшчы за сярэдні заробак можна набыць крыху больш за 26 такіх набораў. А вось як беларусы ацэньваюць асартымент бытавой хіміі і касметыкі ў краіне, чытайце на belsat.eu. Польшча абрала новага прэзідэнта. Пасля другога выбарчага туру перамогу атрымаў кансерватар Караль Наўроцкі, які заручыўся падтрыманнем апазіцыйнай партыі «Закон і справядлівасць». Асноўныя звесткі з біяграфіі палітыка сабралі нашыя калегі з belsat.eu. 42-гадовы Караль Наўроцкі з 2009 года працуе ў Інстытуце нацыянальнай памяці, які ачоліў у 2021. Удзел у прэзідэнцкіх выбарах сёлета стаўся ягоным першым крокам у вялікай палітыцы, калі не лічыць ранейшай дзейнасці ў Радзе дэпутатаў аднаго з раёнаў Гданьску. Адносна ўкраіны Караль Наўроцкі настроены агулам не вельмі прыязна, хаця і не пагражаў спыняць падтрыманне ўкраінскіх уцекачоў. А ў Расіі Наўроцкага абвясцілі летась у вышук. На палітыка завялі крымінальную справу за знішчэнне або пашкоджанне помнікаў савецкім жаўнерам. Падставою сталася прысутнасць Наўроцкага на дэмантажы абеліску чырвонай арміі ў Глубчыцах. Таму палітыка мусіць затрымаць і ў Беларусі, калі ён туды прыедзе, адзначыла выданне «Медыязона». Якой жа можа быць палітыка Наўроцкага ў дачыненні нашай краіны і беларускай дыяспары ў Польшчы, чытайце ў артыкуле Сцяпана Кубіка на belsat.eu. Адразу два беларускія выдаўцы атрымалі прэстыжныя ўзнагароды. Надзя Кандрусевіч з выдавецтва «Коска» і Дмітрый Строцаў з «Гохрот Менск» сталі лаўрэатамі прэміі Вальтера 2025 года. Што гэта за ўзнагарода, распавёў у сваім артыкуле Роман Шавель з belsat.eu. Прэмія Вальтера – галоўная ўзнагарода Міжнароднай асацыяцыі выдаўцоў за мужнасць у абароне свабоды слова. Сёлета яе ўручылі падчас World Expression Forum у нарвежскім Лілехаммеры. Абодва выдаўцы сталіся другім і трэцім прадстаўнікамі Беларусі ўганараванымі гэтай прэміяй. Дмітрый Строцаў у сваёй прамове падчас уручэння ўзнагароды адзначыў: У сакавіку 2022 года я выехаў на захад з адной маленькай валізкай. Я ўцякаў ад палітычнага пераследу, але таксама рыхтаваўся да новай місіі – выкарыстаць 30-гадовы выдавецкі досвед, каб стварыць вольнае беларускае выдавецтва ў выгнанні. Надзя Кандрусевіч, якая таксама вымушана з'ехала з радзімы, не змагла прысутнічаць на цырымоніі, але перадала словы ўдзячнасці. Яна падкрэсліла, што гэтая ўзнагарода належыць усім перакладчыкам, выдаўцам і аўтарам, якія працягваюць працаваць, нягледзячы ні на што. Як зменіцца гістарычны цэнтр Менску да 2030 года? Гарадская архітэктурна-горадабудаўнічая рада падвяла вынікі грамадскага абмеркавання праекту дэталёвага планавання гістарычнага цэнтру сталіцы. Падрабязнасці са спасылкаю на выданне «Мінск новасці» распавялі журналісты belsat.eu. Да 2030 года, то бок у найбліжэйшых планах, у гістарычным цэнтры Менску плануюць дабудаваць шматфункцыйны комплекс на вуліцы Інтэрнацыянальнай і скончыць рэканструкцыю на вуліцы Рэвалюцыйнай. На апошні гістарычны будынак, дзе цяпер размяшчаецца губазік, пераробяць пад малую сцэну Купалаўскага тэатру. А вось тэрыторыю і памяшканні шпалернай фабрыкі ў ракаўскім прадмесці прыстасуюць пад моладзевы цэнтр культуры і мастацтва. Таксама ў найбліжэйшых планах будаванне пешаходнага мосту ад Менскага замчышча да Траецкага прадмесця і ўладкаванне праходу пад існым мостам Прасвіслач ад вуліцы Зыбіцкай у бок палацу спорту. Пра планы адносна гістарычнага цэнтру Менску пасля 2030 года даведаецеся з артыкулу Якуба Хруста на belsat.eu. Гэта быў агляд найцікавейшых публікацыяў з нашага сайту belsat.eu. Таксама, калі вы ведаеце захады бяспекі, можаце падтрымаць нашу працу лайкам пад трансляцыяй у YouTube. Наперадзе студыя Белсат, запрашаю.
Спадарства, перш чым перайсці да галоўнай тэмы сённяшняга выдання, хочу нагадаць, што на нашым YouTube-канале Белсат News мы запусцілі ананімнае апытанне, за якое, ў прынцыпе, я рады, што мы яго задалі, таму што, ў прынцыпе, все мы ведаем, што Лукашенко зараз паехаў у Кітай, нарэшце ён дабраўся да Пекіну, які ад гэтага будзе вынік. Я думаю, што заўтра ўжо пасля перамоваў будзем ведаць больш дэталяў. Пытаемся ў вас, ці можа паспрыяць Кітай вызваленню палітычных вязняў у Беларусі? Сярод адказаў так, бо Кітай хоча аднавіць такі транзіт, не, бо не мае ніякага ўплыву на Александра Лукашенко. Ну і трэці варыянт, за які прагаласавала на дадзеную хвіліну большасць нашых гледачоў. Кітай, уласна, у гэтым не зацікаўлены, амаль 70% галасоў. Ну і спадарства, вы можете працягваць галасаваць. Мы абавязкова падсумуем вынікі ў канцы нашага выдання. Нагадваю, пытанне ананімнае, таму бяспечнае, але карыстайцеся тэхналогіяй VPN, калі глядзіце нас у YouTube. І перайдзем да нашай першай тэмы. Градзенскі абласны суд агучыў завочны прысуд блогеру, заснавальніку праекта «Беларускі гаюн» Антону Матольку. Мужчыну прысудзілі 20 гадоў зняволення і штраф у 2000 базавых велічыняў. Паводле версіі Генеральнай пракуратуры, у канцы траўня 2020 года Антон Матолька арганізаваў змову і кіраваў ёю з мэтай захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам. Да таго ж Матольку абвінавацілі ў арганізацыі масавых беспарадкаў падчас прэзідэнцкіх выбараў 2020 і ў зняwaзе Лукашэнкі. Згодна з праваабаронцамі беларускага хельсінскага камітэту, цягам бліжэйшага года рэпрэсіі ў Беларусі будуць толькі ўзмацняцца. Гэтак ад сёлета сям'ю з дзецьмі могуць паставіць на ўлік як недабранадзейную за тое, што бацькоў прыцягвалі паводле палітычных артыкулаў. Часцей ужываюць і крымінальны артыкул «Здрада дзяржаве». Акрамя былых вайскоўцаў ды сілавікоў, апошнім часам па ім прыцягваюць да адказнасці экспертаў, якія на замову замежных арганізацый праводзілі даследаванні пра COVID-19 ці вывучалі сферу інтэграцыі Беларусі з еўразвязам. Акрамя таго, у Беларусі масава парушаюцца правы працоўных, ліквідаваныя незалежныя прафсаюзы, адбываюцца звальненні і ціск на нелаяльных рэжыму працаўнікоў, ператрусы і арышты робяць наўпрост на працоўных месцах. Былыя ж палітвязні цярпяць ад дыскрымінацыі пры працаўладкаванні. Адпаведны даклад, у якім зафіксаваныя апошнія парушэнні правоў чалавека, праваабаронцы накіравалі ў міжнародную арганізацыю працы. І да нашага эфіру далучаецца Марына Касінерава, праваабаронца з ініцыятывы «Дисsident BY», з якой і абмяркуем нашу тэму. Вітаем вас. Добрый вечер. Вось, напэўна, нечакана прагучаў чарговы завочны вырак для Матолькі, 20 гадоў. На вашу думку, чаму гэта цяпер патрэбна, калі праект «Беларускі гаюн», які сядзеў косткай у горле улады ў Беларусі, сышоў у тень? Мне кажется, как раз-таки ожидаемо, скорее потому что мы понимаем, что система, авторитарный режим не может иначе. То есть система уже запущена, механизм крутится в одну сторону и работает только на то, чтобы вот это у власти оставался Лукашенко. И поэтому белорусское государство сейчас не интересует ничего, да, ни процветания, благополучия, экономика и так далее. Интересует только то, чтобы власть оставалась такая, какая есть. Вот, и поэтому все работает исключительно на это. И вот этот поиск врагов внутренних, да, является таким, можно сказать, морально-ценностной основой этой системы. Поэтому это начиная еще от вот этой фальшивка, зробленной у Польши, и продолжая вот этот поиск диссидентов, оппонентов Лукашенко, как внутри страны, так и за ее пределами. Это все как бы последствия удержания вот этой власти. Вот, поэтому можно сказать, что такой механизм раскручен, и он продолжает крутиться. Вот то, что мы видим, признание там экстремистами людей, внесение в списки экстремистских материалов, организаций, террористических организаций, вот эти заочные приговоры. Это вот это все последствия поиска врагов для режима и вот сохранения вот этого статуса кво.
Беларускі хельсінскі камітэт таксама вылучаў некаторыя тэндэнцыі, якія апошнім часам адбываюцца, і вось пашырэнне артыкула за здрады дзяржаве. Калі раней толькі вайскоўцаў, дзяржаўных службоўцаў маглі прыцягваць, то цяпер пачалі і аналітыкаў, і экспертаў, і вось Матолька таксама за здраду дзяржаве атрымаў артыкул. На вашу думку, ці гэта неяк паўстрымае тых жа экспертаў ад правядзення даследавання, ад фармавання незалежнай думкі нават за межамі краіны? Ну, я думаю, тут как бы такое давление на гражданское общество, понятно, что преследуется. Преследуется, чтобы не было повторений 2020 года или даже близко к этому, да. Система работает так, как должна работать, и она хочет избежать всех возможных потенциальных там врагов своих, запугать, и вот эта тотальная атмосфера страха, которая есть, она позволяет управлять обществом так, как нужно, да, то и добиваться того, чего нужно. Вот. Лукашенко, к сожалению, да, возможно, боится, может, он трус, скорее всего, он не является такой самостоятельной фигурой, он не может, да, как Путин, начать войну, поэтому все, что ему остается, это в том числе гибридные атаки, то, что мы видим на белорусско-польской границе, то, что мы видим, как он поддерживает войну, дает там, Беларусь как плацдарм для военных действий России против Украины, поэтому вот мы видим, что как бы белорусов внутри и за границей продолжают преследовать и репрессировать, и вот в такой международной политике он как бы поддерживает активных таких агрессоров. А на ваш погляд, Марина, як у праваабаронцы пытаюся, вось сістэма запушчаная, гэты махавік рэпрэсіяў раскручаны, гэтыя все справы ідуць як па маслу, кажуць. Лукашенко сам бы хацеў бы спыніць гэты весь працэс і не можа яго спыніць. Ці ўсе гэтыя справы яны ш'юцца выключна па загадзе адміністрацыі Лукашэнкі? Мне сложно сказать, мне кажется, что этот процесс уже невозможно остановить в плане того, что вот сегодня останавливаем и переворачиваем страницу, потому что, ну, как бы там другая психология, другой тип мышления, и то, как мы с вами думаем и чем руководствуемся, это совершенно другое. Как бы там Лукашенко хочет сохранить власть, и сохранить ее любыми способами, а то, что у нас в стране находятся политические заключенные, репрессии, это всего лишь последствия, можно сказать, это не цель. Да, как бы это последствия всех этих действий, которые вот такому прогрессивному гражданскому обществу Беларуси не нравятся, и мы хотим изменить курс политики на демократический. Звернемся да яшчэ аднаго выпадку. Тэлеграм-канал Левона Вольскага прызналі экстрэмісцкім. Міністэрства інфармацыі дадало ў шэраг так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў чарговую партію каналаў, чатаў, профіляў у Інстаграме і вось у тым ліку асабістую старонку ў Фейсбуку легендарнага рок-музыкі Левона Вольскага. Давайте паслушаем ягоны каментар з першых вуснаў. Гэтыя суды ленінскіх раёнаў розных гарадоў, як не дзіўна, пастаянна прысутнічае Владимир Ильич. Вось, яны просто выконваюць разнарадку, якая спускаецца з гары да іх, і вось яны просто ім сказалі, яны там сабраліся, а яны, можа, не абмяркоўвалі, просто паставілі галачку, прызнаць. Ну, гэта як бы, гэта тое самае, што цёця ходзіць на работу, раней хадзіла, каб выяўляць неправільныя гурты, іхнія канцэрты, каб адсачыць гэта, што недзе, каб недзе не пракралася што-небудзь. Яна за гэта атрымлівала грошы, прыходзіла на працу штодня, тэлефанавала ў розныя установы, пагражала і казала, што гэтыя мерапрыемствы не мусяць адбыцца. Цяпер так робяць суды, яны проста прыходзяць дзядзі такія сур'ёзныя ў гальштуках, прыходзяць на працу, нешта робяць выгляд абмеркавання, потым навешваюць ярлыкі і разыходзяцца да хаты. Вось яны самі распальваюць гэтую рознь, таму што яны лічаць, што... Ці не яны нічога не лічаць. Лічаць тыя, хто там наверсе этим всем кіруе. Яны лічаць, што ёсць людзі правільна, ёсць неправільна. Марына, як лічыце, да чаго могуць далей дайсці улады, так званыя лукашэнкаўскія, ну бо ўжо прызналі экстрэмістамі і тэрарыстамі, што толькі можна і каго толькі можна, і класікаў беларускай літаратуры, і класікаў рок-музыкі, і іхныя асабістыя старонкі, і тых, хто памёр, і судзяць мёртвых. Ну што яшчэ?
Не хочу подсказывать, если честно. Мне уже страшно, что я могу придумать, и в следующий раз это действительно случится. У нас есть свои опасения, связанные там, с политическими заключенными, вот, но действительно не хочется давать подсказки, что это может быть. У Вольского как раз есть хорошая песня на эту тему, там «Вороги народа», и поэтому все, кто будет попадать, да, под это описание, найдется механизм, что с этим делать. И из последних вот этих новинок мы уже можем заметить, правозащитники сообщали, мы тоже писали, что убрали, да, сайт с судебным расписанием, вот, который, в принципе, относился не только к политическим заключенным. Там это была система, где находились все судебные заседания по всей стране. И поэтому как бы кому сделали хуже? Всему населению Беларуси, которое не может узнать ни про административные заседания, ни про уголовные, то есть там и про бракоразводные процессы, все что угодно, только из-за того, что как бы система не хочет давать лишнюю информацию про там, суды над политическими заключенными, теперь этой информацией не владеет никто. Вот. И люди должны физически идти в суды и узнавать это. Кого это в первую очередь затронет, там, людей из маленьких городов, населенных пунктов, кто не имеет возможности прийти ногами, приехать куда-то, или там, не сможет узнать, не знаю, вот прямо пойти на следующий день и узнать, когда будет суд. Яшчэ адна справдача з'явілася праваабаронцаў адносна сітуацыі з правамі чалавека ў сферы працы, і вынікі перадалі таксама ў міжнародную арганізацыю працы. І вось што цікава, зазначаюцца шматлікія парушэнні, у тым ліку ператрусы на працоўных месцах, застрашванне. Зазначалі, што будзе большая ўвага нададзена ідэалагічнай працы і нават дойдзе да падпісанне паперак, што працаўнікі супраць экстрэмізму. Вось, на вашу думку, якую мэту мае гэтая захада, ці яна сапраўды штосьці дасі, або гэта больш для кіраўнікоў, каб справаздачыцца, што ў нашай фірме, ў нашай кампаніі працуюць толькі лаяльныя? Это инструмент запуживания додатковый, может быть. Я на самом деле не сильно сталкиваюсь именно с трудовыми правами, мы больше работаем с политическими заключенными, и я могу больше рассказать про условия труда в колонии и после того, как люди освобождаются, их попытки устроиться на работу. Поэтому у нас довольно ограниченная информация, которая приходит, но приходит такая же, как вы говорите, что как бы на каждом государственном предприятии, это уже не секрет, да, есть какой-то определенно закрепленный сотрудник КГБ, который как раз-таки смотрит, да, на лояльность сотрудников. Участвовали они в процессах, не участвовали, может быть, они что-то подозрительное говорят, что-то обсуждают. Поэтому место работы уже стало таким опасным местом, где если ты что-то скажешь и выразишь свое мнение как-то не так, к тебе уже может быть привлечено внимание, тебя могут вызвать на разговор, возможно, подписать какие-то документы. К нам сейчас доходит такая информация, что даже по следам 2020 года к людям, которые там досрочно голосовали, приходят сотрудники, я так понимаю, ГУБОПика либо КГБ и спрашивают, а за кого вы голосовали в 2020 году, а как вы будете голосовать в следующий раз, вы же знаете, чем это грозит. То есть вот такого рода неформальные, можно сказать, запугивания, потому что они ничем не регламентируются, происходят здесь и сейчас в различных городах и местах Беларуси. Вот, поэтому вполне возможно, что будет полный жесткий контроль от участия, от того, где человека могли заметить, возможно, даже не в той компании, не с тем человеком он общается или не те каналы читает. Прычым выглядае, што сітуацыя такая не толькі на дзяржаўных прадпрыемствах, але і даходзіць да прыватных. Вось сённяшняя навіна, што у Маскве абвесцілі удзельнікам экстрэмісцкага фармавання уласніка кампаніі Wargaming Віктара Слага і суўладальніка кампаніі, якая супрацоўнічала. І гэта дало магчымасць на карысць дзяржавы забраць 100% долі капіталу. То бок выглядае на тое, што яшчэ дадатковыя сродкі фінансавання рэжым такім чынам шукае. Вы згадалі, што займаецеся справамі былых палітзняволеных. Як сітуацыя выглядае пасля вызвалення з працаўладкаваннем? Ці яны атрымліваюць магчымасць пайсці, знайсці працу па спецыяльнасці, або гэта ўжо людзі, якія вымушаныя прыстасоўвацца і прымаць тыя умовы, тыя варункі, якія уласная дзяржава ім пакінула? Таксама, Марына, можа, узгадаеце нейкія асаблівыя выпадкі, можа быць, жудасныя, якія вам удалося, як праваабаронцы зафіксаваць пасля вызвалення гэтых вязняў?
Во-первых, да, стоит сказать, конечно, что это рабский труд в колониях. Когда находятся там люди, нам присылают вот эти квиточки по расчетам, сколько люди зарабатывают, сколько они работают, что из них вычитают. И мы тоже всегда говорим, что фактическое, да, такое освобождение, когда человек вышел из колонии, не равно освобождению, если человек остается в Беларуси, потому что людей продолжают преследовать. Да? Это кажется, что вот ты вышел из колонии, ты свободен и можешь делать, что хочешь. Но люди остаются в списках экстремистов, люди остаются в списках террористов, что почти невозможно обжаловать. И люди, во-первых, боятся вот из-за этой тотальной атмосферы страха, что если я там напишу лишнюю бумажку, лишнюю жалобу, то ко мне там придут в очередной раз меня арестуют. А когда ты находишься в списках там, террористов, например, ты не можешь открыть буквально банально банковский счет, из-за чего тебя не могут взять на работу, потому что там нужна карточка, а тебе ее открыть не могут. И люди сталкиваются на каждом шагу вот с такими вещами. Там, ты не можешь открыть карточку, ты не можешь устроиться на работу, потому что тебе нужно находиться дома, если у человека еще надзор есть на несколько лет. И множество вот таких ограничений не дает возможности даже пытаться найти какую-то работу, кроме того, что когда люди приходят к работодателю, смотрят на их там резюме, понимают, где люди находились, они стараются уже, бывшие политзаключенные считают, что нет смысла, да, скрывать, что они находились в тюрьме, потому что это так или иначе вскроется, раскроется, и им отказывают, их просто не принимают на работу, и приходится искать что-то либо условно нелегальное, то, что когда человека берут, устраивают на работу там, не по документам, на какие-то подработки, на низкоквалифицированный труд люди идут, чтобы хоть что-то зарабатывать. Потому что мы сталкиваемся с такими ситуациями, что когда человек выходит, он находится либо на надзоре, либо на профилактическом учете таком, когда им нужно ходить в милицию, отмечаться, слушать лекции про то, как стать там полноценными гражданами в Беларуси, как там устроиться на работу, как быть послушными, выполнять законы, и им говорят, вы там должны устроиться на работу. Яшчэ больш выштурхоўвае людзей з самой краіны. Дзякуй вам вялікі, Марына, за гэты каментар. Марына Касінерава, праваабаронца, дысідэнт Бай, была з намі на відэасувязі. Масавы штурм межаў еўразвязу мігрантамі з тэрыторыі Беларусі. Арганізацыя трафіку людзей, гібридная вайна. Былы старшыня Канстытуцыйнага суда Літвы, еўрадэпутат Дайнюс Жалімас у інтэрв'ю каментуе майму калегу Олесю Сілічу заяву Літвы ў міжнародны суд ААН аб парушэнні Беларусю абавязкаў у межах пратаколу супраць незаконнага ўвозу мігрантаў па сушы, моры і паветры. Давайте паслухаем. Господин Жалимас, Литва подала заявление на возбуждение дела в Международный суд ООН, главный судебный орган этой организации, обвиняя Беларусь, цитирую, в умышленной организации миграционного кризиса, а также де-факто незаконном трафике людей, граждан этих стран, как правило, мусульманских, через свою границу. Как вы прокомментируете это решение и какие конкретно правовые нормы нарушили белорусские власти? Решение, оно действительно было достигнуто после всех исполнения определенных процедур, поскольку мы знаем то, что началось действительно с 2020, можно так сказать, года, когда режим Лукашенко сознательно отправлял и поощрял отправление мигрантов с третьих стран через литовскую границу, никак этому не препятствовал, еще как раз это поощрял и не принимал должных мер, кстати, по защите тех же самых мигрантов, на самом деле является нарушением одного из протоколов Конвенции по организованной преступности, протокол по нелегальной именно миграции по суше, воде и воздухе. Так что вот в этом протоколе содержатся определенные требования, чтобы если одна страна думает, что другая страна нарушила положение этого протокола, а такая именно позиция Литовской Республики, сначала должны применяться усилия решить это мирным путем переговоров. А если это не удается, то и не удалось на самом деле, потому что было много попыток насчет этого договориться путем переговоров, там потом намечен арбитраж, насчет арбитража тоже стороны не договорились. И вот как такая третья мера есть обращение в Международный суд, который
уже рассмотрит этот спор и на самом деле признает или не признает Беларусь ответственной за нарушение этого протокола. И тут результат такой может быть, что Беларусь может быть признана, что она нарушила положение этого протокола. И также после этого, вследствие этого, точнее, можно так сказать, могут присудиться определенные репарации. То есть те расходы, которые дополнительно имела Литва по укреплению границы, по применению других мер, что как насчитываться где-то 200 миллионов евро, вот суд это может присудить. Вы просто упредили мой второй вопрос. Я хотел как раз спросить о вот этих 200 миллионов евро, как эта сумма более точно рассчитывалась, и вы как бы серьезно рассчитываете получить эти деньги от Лукашенко? Знаете, я сам, естественно, эту сумму не считал. Это расчеты литовского правительства. Естественно, суд, если он будет рассматривать дело и признает, что Беларусь нарушила протокол, он и сам оценит, насколько это правильно там посчитано, и он сам может определить сумму. Но тогда присуждается определенная сумма. Да, вы совершенно правы, нету какого-то механизма силового изыскать эти суммы, но на самом деле все-таки это решение будет, как говорится, висеть. И висеть до тех пор, пока Беларусь его не исполнит, поскольку там уже никаких апелляций или своего рода оспариваний вот этого решения невозможно. Так что я думаю, что есть много таких решений Международного суда, которые исполняются очень через определенное время, очень через длительное время, не исполняется годами, но все-таки самое главное тут иметь не только разговоры в политическом поле, но и перенести его в юридическое поле. Все-таки само признание, что страна нарушает международные обязательства и, естественно, что она должна за это возместить ущерб, это уже достижение. Вот прежде чем задать третий вопрос, немножко статистики приведу. За 5 месяцев этого года Литва, Латвия и Польша, то есть страны ЕС, которые имеют общую границу с Беларусью, зафиксировали более 15 тысяч попыток нелегальных мигрантов незаконно попасть из Беларуси на территорию ЕС. В том числе в мае без малого 7 тысяч. На долю Латвии пришлось примерно 33%, Польши почти 64%, а Литва всего около 4%. Комплимент Литве за качество охраны границы. Не считаете ли вы хорошей идеей привлечь к вашей инициативе еще и Латвию, и Польшу, которые больше пострадали? И в Польше, кстати, погиб пограничник. Я бы не сказал, что они там больше пострадали. Это, знаете, соотносительно, во-первых, по размеру стран, по протяжению границы и по времени. Да, сейчас попытки именно конкретно нарушить границу Литвы, они гораздо уменьшились. Но тут идется разговор про весь период с 2020 года. Так что были разные периоды, в том числе и когда Литва была на самом деле самая такая страна под таким давлением или под таким ударом со стороны лукашенковского режима. Так что тут навряд ли можно сказать, кто из них больше пострадал. Но вы совершенно правы в том смысле, что мы ожидаем, Литовская Республика ожидает, чтобы к делу присоединились Польша и Латвия, потому что они имеют такое право, они имеют право и предоставить соответствующие свои требования от себя, не только поддержать Литву. Так что, посмотрим. Вот случай я упомянул уже про погибшего польского пограничника, все о нем знают. Мало кто знает о том, сколько нелегальных мигрантов окончили свой жизненный путь в белорусских лесах по простых причинах. Голод, холод, болезни. Кто знает, кто их лечил, кто их кормил. По некоторым оценкам, количество таких погибших мигрантов может составлять десятки, даже сотни. Вот учитываете ли в вашем исковом заявлении вот эту судьбу этих мигрантов? Естественно, там по этому протоколу по нелегальной миграции на самом деле предусмотрены и также определенные обязательства сторон не
подвергать опасности вот этих мигрантов. Так что, естественно, что сам лукашенковский режим, когда он сознательно толкает, даже есть случаи зафиксированы, что он не разрешал им возвращаться со стороны Литвы, но не только, конечно, и Польши, и Латвии. Вот это и есть тоже нарушение этого протокола. Так что там на самом деле 3 таких нарушения. Во-первых, это поощрение, чтобы люди пересекали эту границу. Во-вторых, это отказ в сотрудничестве с литовской стороной в данном случае, в данном деле, по охране границы, потому что стороны должны сотрудничать, чтобы пресекать вот эти нелегальные попытки пересечь границу. И в-третьих, это уже по отношению к самим мигрантам действительно постановка их в ситуации, которые опасны для жизни или для здоровья. То есть Лукашенко фактически давал one-way ticket, назад движение невозможно. Ну, в смысле, как? Ну, вы говорите, что не пускают назад, то есть назад, ну, билет там, в один да, конец. там есть такие случаи. Ну, там в заявлении Литвы содержится довольно много доказательств. Естественно, там досконально я их всех не изучал, но в том числе и то, что есть зафиксированные случаи, когда не разрешали им отказаться от этих попыток пресечь границу, все равно толкали в литовскую сторону. Но есть, конечно, и там привлечение как таких своих, не знаю, как это на русском назвать, перевалочных баз, так это использование и разного рода гостиниц, турагентств, связанных с администрацией президента на Беларуси. Так что тут вовлечение государства там совершенно, из того материала, который предоставлен суду, довольно ясно. Но, естественно, это все оценит суд, конечно. Многие в Беларуси недавно возмутил факт, что Лукашенко власти собираются ввести в Беларусь порядка 150 тысяч пакистанцев, якобы для работы на белорусских предприятиях. Что-то подсказывает, что они до белорусских предприятий не доберутся, а встанут под ружье новой лукашенковской армии нелегальных мигрантов. Вы так не считаете? Ну, мне трудно сказать, как там будут развиваться дела, но на самом деле, да, это вот сохраняется. И вот такие дела, я не знаю, совпадение или нет, но на самом деле то, что чуть-чуть уменьшилось действительно такие именно попытки пересечь литовскую границу, это может быть связано и с тем, что Литва пока единственная из всех 3 стран, которая предпринимает какие-то правовые действия. И последний короткий вопрос. Зачем Лукашенко эта мигрантская гибридная война с соседями? Лучше всего, конечно, было задать этот вопрос ему. В моей жизни был один случай, когда я мог задать ему вопрос лично на пресс-конференции. Но, думаю, больше такой возможности не будет. Поэтому задаю этот вопрос вам. Зачем? Ну, я думаю, что это инструмент давления. Вот именно давление и инструмент мести также, потому что там совершенно ясно связаны события. После того, как Лукашенко массово потасовывал выборы, это одно, но после выборов, когда он массово начал репрессии против белорусского народа, на самом деле, которые могут быть в международном праве действительно определены как преступления против человечности, после того, как против лукашенковского режима начались соответствующие международные санкции, но и совершенно ясная поддержка гражданского и демократического общества Беларуси. Мы же не забудем того факта, что в Литве, и в Польше, конечно, содержатся основные центры белорусского демократического общества. Я думаю, что это, во-первых, была месть. И, кстати, это тоже в деле, вот как раз в заявлении Литвы, это очень ясно описано. Все заявления Лукашенко зарегистрированы, что мы сейчас тогда применим, вот сейчас мы снимем всю охрану от границы, сейчас к вам хлынет все мигранты. Так что это, во-первых, инструмент мести. То, что Лукашенко с правом не считается, я думаю, что тут и всем и так понятно. А во-вторых, это, я думаю, что инструмент давления, когда напрямую военную силу не применишь, может быть, какие-то другие средства нет, но тут нужно оказать должное такой криминальной фантазии. Они придумали именно такое средство давления на Евросоюз, на европейские страны, а вдруг они пойдут навстречу и как-то смягчат свою позицию по поводу Лукашенко.
Спасибо за эту беседу. Сегодня с нами был экс-старшиня Конституционного суда Литовской Республики, сегодня депутат Европейского парламента Дэниус Жалимас. Алексей Ильич Белсат, Брюссель. На гэтым у нас усё ў студыі Белсат. Ставце ўпадабанні і каментуйце нашу трансляцыю, калі вы ведаеце, як задбаць пра сваю бяспеку. А цяпер прапануем спадарству агляд найцікавейшых публікацый ў сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. Алексей Скобля з пазыўным «Тур» стаў першым беларускім добраахвотнікам, які падпісаў кантракт са збройнымі сіламі Украіны. Ён загінуў, абараняючы Кіеў ад расійскіх акупантаў. Наступным днём яму б споўнілася 32 гады. Алексею Скоблю надалі званне Герой Украіны пасмяротна. Адмысловы матэрыял пра нашага выбітнага суайчынніка можна паглядзець на YouTube-канале Белсат-Док. Фрагмент цяпер ужо ў нашым эфіры. Яны адразу патрапілі, тыя ўкраінцы, пад шквальны агонь. З усяго проста туды па ім там ляцела. Яны там былі ўжо паранены, самастойна спусціцца ўніз яны не маглі. І адразу, як цалкам сцемнела, ён яшчэ вызваўся сярод іншых там некалькі хлопцаў, якія адважылись палезці на вышку і эвакуяваць, зняць параненых украінцаў з 80-й дэсантнай бригады. Ён іх эвакуяваў, палез, хаця і па-ранейшаму ўжо не так шчыльна, але прастрэльвалась вышка з усяго ўзбраення, якое было там наяўным у ворагаў. І ён, рызыкуючы ўласным жыццям, выратаваў жыццё пабрацімаў. Без палітыкі, але ўсё роўна нельга. Чаму кнігу беларускай аўтаркі Марыны Ментусавай з парадамі для падлеткаў, энцыклапедыя для дзяўчатак занеслі ў спіс забароненых для распаўсюду ў Беларусі? Аўтарка кнігі распавядае пра гэта ў інстаграме Белсату. Сваю энцыклапедыю для дзяўчатак занеслі ў спіс забароненых для распаўсюду ў Беларусі. Чым яна небяспечна так? Аб чым там? Чым ты небяспечная, зразумела. Слова секс напужала? Там нават яго і няма, там ёсць менструацыя. Цяжкая частка жаночага жыцця, але ж, як ёсць. Але ж не толькі гэта. Вось мы нашай энцыклапедыяй робім дзяўчынак смелымі, на мой погляд. Мы робім іх громкімі. Мы кажам, што ты маеш права на свой голас, нават калі ён ціхі, нават калі ты адна і ты супраць усяго класа, калі у цябе ёсць права казаць тое, што ты лічыш вельмі правільным. Это вельмі апасная кніга. Калі сапраўды любіш тое, што робіш, можа незаўважна мінуць 50 гадоў. Паглядзіце ў інстаграме Белсату, як садоўнік з канадскага Монрэалю амаль усё сваё жыццё вырошчвае бансай. Мужчына выгадаваў цэлы маленькі лес. Годная справа для душы і сэрца. Шчанюк, які стане найлепшым памочнікам людзям. Сабачку з фермы ў Аўстраліі з першых месяцаў жыцця прывучаюць клапаціцца пра авечак. Паглядзець, як выхоўваюць малечу, можна ў фэйсбуку Белсату і ў нашым эфіры.
Спадарства, дзякуем вялікі, што ўзялі ўдзел у нашым ананімным апытанні на YouTube-канале Белсат News. Сёння мы пыталіся ў вас, ці можа Кітай паспрыяць вызваленню палітвязняў, бо акурат Александр Лукашенко знаходзіцца з візітам там. Чытаю вашыя каментары, кажуць, што не візіт, а проста паехаў паабедаць з Сі Цзіньпінам. Так, бо хоча аднавіць транзіт, 18% не мае ўплыву на Лукашенко, 8%, і 74% нашых гледачоў адказалі, што Кітай, в прынцыпе, у гэтым не зацікаўлены. Ну, канешне ж, калі глядзець на тэмпы росту палітычных вязняў у Беларусі, у Кітаю не можна іх супаставіць. У Кітаі жыве амаль больш за 1 400 000 000 чалавек, і, канешне ж, колькасць палітвязняў там таксама вельмі высокая. Ну і хочацца ўсё ж такі мець спадзеў, тым больш, што мы маем шэраг палітычных вязняў, якіх трымаюць у рэжыме інкамунікада, пра якіх нічога не чуваць. Мікола Статкевіч, Марыя Калеснікава, Сергей Ціхановскі, Максім Знак і іншыя. На гэтым у нас все. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама упадабанні. З вамі працавалі Віталь Бабін, Юлія Лабанова. Да новых сустрэчаў на Белсаце.